Євангелле паводле Мацвея. Падышлі вучні да Езуса, кажучы: «Дык хто ж большы ў валадарстве нябесным?» Тады Езус паклікаў дзіця, паставіў яго сярод іх і сказаў: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не увойдзеце ў валадарства нябеснае. Таму той, хто прынесіць сябе як дзіця гэтае, той будзе большым у валадарстве нябесным. І калі хто прымае адно такое дзіця ў імя маё, той мяне прымае. Глядзіце, не пагарджайце ніводным з тых малых, бо кажу вам, што анёлы іхнія ў нябёсах заўсёды бачаць аблічча Айца майго, які ў нябёсах. Як вы думаеце, калі ў нейкага чалавека было 100 авечак, і адна з іх заблукала, ці не пакіне ён 99 у гарах і не пойдзе шукаць тую, што заблукала? Калі ж удасца знайсці яе, сапраўды кажу вам, ён радуецца ёй больш, чым 99, якія не заблукалі. Так няма волі вашага Айца, які ў нябёсах, каб загінуў адзін з тых малых.